У якой міжнароднай сітуацыі знаходзіцца Беларусь у дзень 103-х угодак абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі? Пра гэта я паразмаўляю з Пятром Садоўскім, старшынём камісіі ў замежных справах Вярхоўнага Савету БССР і Рэспублікі Беларусь 12-га склікання, ды экс-амбасадарам Рэспублікі Беларусь у Федэратыўнай Рэспубліцы Нямецчыны. Дыпламата, нагадаю, адклікаў з пасады менавіта Александр Лукашенко пасля прыходу да ўлады. Вітаю вас, Петро Вікентьевич. Dzień dobry. Першае пытанне тычыцца БНР. Калі ўявіць на хвілінку, што бацькі-заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі глядзяць на Беларусь цяпер з нябёсаў, як па-вашаму, ці яны задаволеныя беларусамі? Што яны ўвогуле думаюць пра нас цяпер? Ну, паколькі вы ўжылі такую метафору, я дазволю сабе метафарычны адказ і закончу яго нейкай цытатай з нашай Канстытуцыі, з прэамбулы. Значыць, калі яны глядзяць з нябёсаў, ну, як бы сказаць, тут ёсць оптыка вельмі далёкая. Яны глядзяць і радуюцца. Гляньце, Беларусь краіна, ёсць межы, ёсць войска. Войска, нейкі сцяг не той. А яны помнілі каля 20 тысяч беларусаў на румынскім фронце, правда, без зброі, але з этымі з бантамі чырвона-белымі. Набліжаюцца яшчэ, слухаюць, ды нешта мала чуюць беларускай мовы, пачынаюць засмучацца. А калі персаніфікаваць, допустим, для мяне самая цікавая фігура з людзей, якія пачыналі БНР, Мітрафан Доўнар-Запольскі, ён, як бы сказаць, дзякуючы яму БНР трымалася, ён быў узначаліў гандлёвую палату ў Кіеве. І беларусы пастаўлялі бульбу, лён, дрэва, чаго ва ўкраіне не надта, а яна давала нам крэдыты. І ён бы, калі б цяпер ён паглядзеў на нашы адносіны з Украінай, ніякіх фьючерсных сделак, толькі спотавыя, бо прадаюць, што прадаюць? Бензін, мазуту, нешта б яму не спадабалася. Яны ўжо пачыналі, у іх быў народны камісарыят, гэта як бы наш Саўмін. Вот глядзяць людзі, набліжаюцца да нашага Саўміна, не ўсё разумеюць. У іх былі людзі, якія ўжо пачыналася Міністэрства замежных спраў, вот дыпкур'еры. Яны глядзяць, не так яны гэта ўсё планавалі. Ну, это я не пессимизм тут насаджаю, я просто хочу фігуральна расказаць. Набліжаюцца школьніцтва пад немцамі, бо бальшавікі б нічого б не далі, яны ж разагналі з'езд, адкрылі больш як 400 школ з беларускай мовай навучання, ну, в асноўным пачатковыя. Глядзяць і трывожацца, значыць, падводжу першы вынік. З далёкай перспектывы вельмі радыя яны. Набліжаюцца, ёсць трывогі. Хачу закончыць вось гэтай свае развагі лірычныя цытатай, я, здаецца, памятаю гэта на памяць, з прэамбулы Канстытуцыі. Я быў членам Канстытуцыйнай камісіі, і мы, БНФ, мы хацелі ў прэамбуле узгадваць Полацкае княства, Вялікае княства, БНР, гэтак далей. Камуністычная большасць упёрлася, гэта ўсё яны вышпарылі, але адзін застаўся радок, яны не зразумелі. А радок такі. Мы прымаем гэту Канстытуцыю, кіруючыся традыцыямі развіцця як там было дакладна напісана, відаць, не без цытату, так я не згадаю. Во што было напісана. Прабачце, мы прымаем гэту Канстытуцыю, абапіраючыся на шматвяковую гісторыю развіцця беларускай дзяржаўнасці. Гэты радок, ён прызнае фактычна і Полацкае княства, і ВКЛ, і БНР, і ўсё такое. Гэта нават знявечанай Канстытуцыі ў рэдакцыі 2001 года. Пасля крымінальных рэферэндумаў 96 года, ну і 2001. Вось такі вынік. Так што, збольшага, у вялікай перспектывы бацькі БНР, яны былі задаволеныя. Ну, але ў дэталях хаваецца д'ябал, і пра гэта відавочна мы будзем з вамі гаварыць далей.
Так. Петро Вікентьєвич, менавіта пра дэталі. Так, беларуская дзяржаўнасць сапраўды абапіраецца, ці традыцыя дзяржаўнасці на беларускіх землях абапіраецца на тысячагадовую гісторыю. Натуральна, гэта і полацкае княства, ды іншыя дзяржавы, Турава, Пінская, Вялікае княства літоўскае. Чаму, не гледзячы вось на гэты досвед, так, і прыналежнасць у мінулым да еўрапейскай ці заходнееўрапейскай цывілізацыі, у Беларусі сярод усіх еўрапейскіх дзяржаваў найгоршая ситуация с правами и демократией? Ну, я думаю, может быть, трошки перебольшено. Коли мы будем брать, ну, я не ведаю, наши былые союзные республики азиатские, ну, нават новый Азербайджан, Украина, Молдова, мы про их шмат ведаем. Я думаю, ну, говорить, что уже самое-самое горшее, не. Ну, коли брать вот апошние полгода, может быть, так. Разумеете, я в этом сенсе с вами погоджуся. Тут есть две причины, можно сказать, одна. Идея вот такой некой счастливой державы, социальной, якая была заявлена у маніфесте коммунистичной партии, вот эта думка социальной ровности, счастья, она легла на две разные глебы в Европе и, скажем, у нас. Коли вы возьмете Швецию, там ну, іншая этика. Коли вы будете брать шведские звычаи, норовы, примовки, яны не такие, как у наших краях. Я зараз вернуся, буду цитовать там некоторые примовки и еще одну книжку. Есть два ключевые слова для Европы. Это лаицизм, ровность религии и церкви, и другое французский выраз laissez-faire, laissez-passer. Значит, роўная церква, роўная рэлігія і не перашкаджай рабіць. Гэта ёсць свабодны рынок, заснаваны на прыватнай уласнасці. Не значит, что он там либеральный до бясконцасці. Значит, вот гэта ўсё лягло сюды на нашу глебу. Я ўжо спаслаўся на Швецыю, іншая, значит, протэстантызм, каталіцызм, у іх іншая працоўная этыка. Что вышло у нас? Попало на нашу глебу. Есть книжка Дмитрия Лихачева, академика, о русском. Почитайте, там есть ключевое слово «ясачная рента». Это эксплуатация велизарных, так сказать, обшаров, и вот такая господарка. Я теперь иду трошки до социального, зараз подойду до правов человека, приведу вам с двухтомника пословицы русского народа Владимира Даля. Читаю два приклады. Виноватого что судить? Лучше опить. Выставляй ведро водки, да и делу конец. Вось як русская артель, ну не ведаю, там 17-16 стагоддзя и поздней, або другая. Артель, думай, не владеет. 100 голов, 100 умов. Придет барин, да рассудит. Вось, вертаюся, вот гэты прынцыпы гаспадарання і сацыяльных сувязяў, яны попали вось на гэту глебу. Адбылася бальшавіцкая рэвалюцыя, і дагэтуль у нас, вот товарищ Дзяржынскі у нас дагэтуль застаўся. Нічога не змянілася. Калі паглядзець сёння на Украіну і ўзгадаць Аксану Забушку, яна ужывае два словы: глубокое бурение и окучванне. Значыць, учора ў Фейсбуку я змясціў фатаграфію, як затрымліваюць агента ФСБ, генерал-майора украинского Шайтанова. С 2014 года завербованы и працуе. По-моему, вы, ці хто яшчэ змяшчалі про затрыманне агента ў Львове, ці што, як бы сказать, беларускага агента, які працаваў. Усё это працягваецца. Я хочу, вот, як могут быть правы человека, я не наводжу страху, конспирологии, подозронности, але, каб люди зразумели, я могу рассказать эпизод, как у нас была спроба вербовать белорусскую оппозицию. Я уже вернулся из Германии, и вот нас запрашаюць, организатор был таки Караганов, может кто помнит, таки человек, поголенный, череп таки, был Третьяков, был Федоров, теперь он с Путиным часом сидят на всяких пресс-конференциях. И они запросили нас, дорогу оплатили, спать положили, накормили, напоили, дали закусить и поклали в конверты нам по $200 на карманные расходы на 2 дня.
тады да некаторых дэпутатаў запрашаюць арганізатары на гутарку. Я не ведаю, наколькі гэта слухачам цікава. Мне прапаноўваюць працаваць з Россотрудничеством. Чалавек, які ведае замежныя мовы, быў на захадзе, і мне даюць аванс $1000. Кажуць, бяры, запішыся ў дакуменце не строгай отчетнасці. Фактычна мне прапанавалі купіцца. Ну, я натуральна адмовіўся. Вы разумееце? Я вам расказваю то, што зараз робіцца. І калі мы паглядзім на Украіну і на нас, вось тут праблема, калі мы сёння гаворым пра сілавы блок, сілавыя структуры, скарочана СС у маёй рэдакцыі, то трэба зразумець, што гэта надзвычай цяжка ўсё гэта раскалаціць. Это не пессімізм, але гэта разуменне сітуацыі. Вось чаму правы чалавека так вот са скрыпам, як прабіваюць сабе дарогу. Так, Петро Вікентьевич, ось калі мы паглядзім на гэтыя сотні тысячаў беларусаў, якія з чырвона-белымі сцягамі выходзілі на вуліцы летась і выходзіць і цяпер, можа быць, крыху менш, падаецца, што наш народ як ніколі у сваёй гісторыі блізкі да рэалізацыі ідэі дэмакратычнай дзяржавы, ну, па сутнасці, да рэалізацыі ідэяў БНР. Як вы ацэньваеце нашы шансы на гэта? Вы аптыміст у гэтай справе ці не? Зноў жа, у далёкай перспектыве я страшэнны аптыміст. Калі гаварыць пра тэрміны 2-3 месяцы, паўгода, я трошкі менш аптыміст. Значыць, чаму я аптыміст як чалавек-марафонец? Калі ў нас усё гэта пачыналася, я разумеў, што гэта практычна працяг кантынуума беларускай гісторыі. Вось тыя, што мы з вами называлі рэчы, Полоцк, ВКЛ, БНР, БССР. До речі, без БНР не было б БССР, ёсць дакументы, не толькі нашы, так сказать, такія аргументы ў спрэчках. На сённяшні дзень, я не ведаю, трэба, відаць, пераходзіць да нейкай схематыкі як бы міжнароднай. Значыць, на сённяшні дзень зроблена максімальна зроблена, значыць, камандай Ціхановскай, ейнымі, так сказаць, памочнікамі, але наступае нейкая вот на працягу, можа быць, 2-3 месяцаў вельмі напружаная сітуацыя. Вы ведаеце справы. Путін, Байден, Злучаныя Штаты, Донбас, все такое. І калі мы будзем глядзець на вот гэту сітуацыю з аднаго боку, калі гаварыць пра блізкую перспектыву, ну як бы нешта там, калі начнецца ў Донбасе і будзе клінч паміж Штатамі і Расіяй, ну дзе там Расія да Беларусі? Гэта як бы добра. Але з другого боку, калі гэта, не дай Бог, пачнецца, ну будзе нагода, ну не той, што ўвесці надзвычайную, так сказаць, абстаноўку Беларусі. Ну, вы разумееце, усе гэтыя байкі пра тых, хто прорываецца праз мяжу, тонамі зброю нясе і так далей. Значыць, вот гэта сітуацыя ў гэтым сэнсе тут ускладняецца ўсё. Далей, калі будзем глядзець, ну, зрэшты, Украіна, яна, як бы сказаць, падтрымлівае сувязі і з Ізраілем, і з Азербайджанам, і з Турцыяй, яна ўмацоўвае неба. Ну, хто сочыць за ваеннымі пастаўкамі, супрацоўніцтвамі, гэта бачыць. Значыць, усё гэта звязваецца ў клубок. Цяпер, калі наблізіцца, я працягваю тэму міжнародных суседзяў. Калі бацькі БНР глядзелі б зараз з неба, яны б убачылі іншую Літву, іншую Германію, іншую Польшчу. Калі б Купала сёння пісаў, а ў бары 3 дарожанькі, магчыма, ён бы 2 дарожанькі напісаў. Адна небяспечная дарожанька гэта павядзе на ўсход, стуль не вернешся або заняволішся. Калі Польшча ў 2020 годзе была для нас, ну, як бы, ну, не таким, як бы, з партнёрам, як сёння, всё іншае. Значыць, што было вот за гэтыя апошнія гады і за гэты год? Упершыню, я гавару пра Германію як пра ключавога іграка ЕС, упершыню у разуменні не Германіі Беларусь стала суб'ектам міжнародных адносін, а не аб'ектам. Калі мы гаворым пра імператара, кайзера Вільгельма у 18 годзе, ён аддаваў Расіі ўсё. Зону ўплыву
Германія сама ад Балтыкі да Валынскіх балот, вот яе. А Беларусь, і што калі яе, гэта ён усё аддаваў, намі гандлявалі. Помніце Брэсцкі мір, украінцы былі, нас там не было. Калі БНР была абвешчана, ну, немцы, яны паглядзелі, як бы народ нейкі тут цікавы, цывілізаваны, па-нямецку гаворыць шмат хто, бальшавікі б гэта ўсё б выгналі. І яны развівалі тады, ну, шмат што дазволілі БНР, разумееце? Значыць, цяпер у нас з Германіяй, як германіст скажу, у нас, на жаль, ніхто не сочыць за тым, што адбываецца ў Германіі. Момант трэба лавіць, якіх-небудзь паўгода, і адносіны з Германіяй могуць трошкі памяняцца. Меркель адыходзіць. Партыйнае кіраўніцтва памянялася. Вялікі скандал з міністрам аховы здароўя, які належыць да партыі Меркель. Новы канцлер, можа быць, ужо з кааліцыя, а там будуць зялёныя. Зялёныя вельмі любяць Расію. Яны шмат актыўна працуюць вакол Северного потока. Значыць, я ну, магчыма, я, так сказать, зашмат кажу про гэта. Так, Петро Вікентьевич, про Німеччину, якщо ми закранемось, давайте, може, наступне питання перейдем, я пропоную. Тады, больше 100 гадоў таму, практычна не было саюзнікаў БНР. Ну, былі дзяржавы, которые падтрымлівалі, прызнавалі, але гэта было, этой падтрымкі было недастаткова. Цяпер жа у дэмакратычнай Беларусі ёсць увесь Захад, Злучаныя Штаты, Еўразвяз, у тым ліку дзяржавы, которые далёка ад нас геаграфічна. Чаму тады не было саюзнікаў у беларусаў, альбо было іх вобмаль, а цяпер іх так шмат? Ну, тут як бы мне хацелася банальна і коротка адказваць, прабачце. Але у той час галоўны ігрок у адносінах нас былі Расія і Германія. Да імператара, не да кайзара, як гавораць нашы, тут уже стылістыка намячаецца, пісалі усе. Расія з Германіяй Брэсцкі мір вела. Украінцы былі там. Азербайджан пісаў, Украіна пісала, Арменія пісала, літоўская Тарыба была згодная нават пасадзіць герцага Вюртэмберскага ў якасці караля Літвы, хто ведае гісторыю Літвы. Бо як так было? Ну, а цяпер я кажу, што збег гістарычных абставін стаў такі, што у нас як бы, ну, такія, як бы сказаць, шанцы романтычныя, такое рэнаме у нас, што мы ніколі не былі на першых палосах, так сказать, газет і ўсё. Лукашенко ізгой, ніхто яго не прызнае. Ну, але, вы разумееце, чаму ён прымаецца? Ну, тут будзе банальна зноў згадваць Расію. Не бывае нічога, так сказать, толькі дрэннага. Я думаю, колькасць людзей, якія б хацелі ўвайсці ў Расію, яна зменшылася. Ну, я думаю, процентов на 20 вот за гэты год. Так что, калі паглядзець на тое, што было ў 18 годзе, цяпер усё нашмат лепш. Так, Петро Вікентьевич, дазвольте запытаць, вы ўжо узгадалі Святлану Ціхановскую і міжнародную актыўнасць. Як вы ўвогуле ацэньваеце працу яе штабу на міжнароднай арэне і ключавых тут дарадцаў Франка Вечоркі і Валера Кавалеўскага? Ці гэтая актыўнасць сапраўды як бы можа прывесці да рэальных пераменаў в Беларусі? Ну, калі па пяцібальнай сістэме, я б ім паставіў 4 з плюсам. Значыць, не буду ацэньваць, так сказать, працу ўсіх гэтых структур і НАУ, і каардынацыйнай рады, і штаба Ціхановскай, гэта ўжо шмат хто робіць. Яны працуюць проста выключна добра, на мой погляд. Ну, я павінен быў гаварыць кампліменты і Кавалеўскую, і Франаку Вячорку, я дастаткова добра іх ведаю, чытаю іх выступы, прэс-рэлізы, гэтак далей. Яны выдатна спрацавалі, і яны цяпер, як бы, яны разумеюць момант. Цяпер англасаксы, відавочна, а не еўразвяз, могуць адыграць вырашальную ролю, і яны цяпер канцэнтруюць сваю ўвагу на Злучаных Штатах. Зноў жа, я кажу, момант, месяц, 2-3, я думаю, гэта той час, калі мы павінны трошкі затаіць дыханне і, што называецца, ну, на гарматы не кідацца, не ведаю, з кветкамі. Не трэба саромецца гэтага, што
ой, Захад нам дапаможа. Гітлера б не разбілі, калі б не было СССР і не было альянтаў. Не трэба саромецца гэтага. Ну і гэта, зрэшты, разумее ўвесь свет. Ну, карацей, каб сказаць, што я страшэнна задаволены іх працай. І калі людзі, якія сядзяць на канапе і разглядаюць, так сказаць, як яны хораша выглядаюць, як там усё гэта прыгожа адбываецца, это людзі, якія не разумеюць, што такое дыпламатыя. Это велізарная праца, і дзякуй вот Ціхановскай гэтым двум хлопцам, ну і не толькі ім за гэта. Петро Вікентьевич, вось каманда Ціхановскай, яна асабіста вельмі часта падкрэслівае, што перамены Беларусі ці выбар беларусаў гэта не геапалітычны выбар паміж Захадам і Усходам. Як вы ацэньваеце гэтую стратэгію, ці слушная яна, ці все-таки лідарам дэмакратычных сілаў беларусаў трэба заяўляць адназначна пра свае еўраатлантычныя амбіцыі і патэнцыйны ўваход у еўразвяз і ў НАТО? Калі разглядаць дынаміку гэтага нашага руху леташняга, ён пачаўся з Вільні з лістапада 2019 года, і да сённяшняга дня я дазволю сабе сказаць, што мы прайшлі 3/4 шляху, і калі ўсё пачыналася, не будзем аналізаваць, чаму ўсё гэта было, тады, можа быць, дзеля захавання адзінства варта было, што называецца, не паказваць фарбы. Мы казалі, мы не прарасійскія, мы не праеўрапейскія, мы прабеларускія. Але ж вельмі важна разумець цяпер. Значыць, я ўжо не раз пісаў, што генетычна тып дзяржавы Расіі гэта не наш тып. Яна вялікая дзяржава, і некалі Светлана Алексеевич сказала, для мяне прынцыпова жыць у нармальнай дзяржаве або ў вялікай. Мы там знікнем. Мы для России цяпер тэрыторыя для памяшчэння капіталу і папаўнення кваліфікаванымі, так сказать, людскімі ресурсамі, не болей за тое. Мы знікнем там. Гэта пачалі разумець шмат хто, і мы цяпер выходзім на фінішную прамую, як я кажу, ну, прыблізна чвэрць дарогі да перамогі. Цяпер варта ўжо гаварыць. Калі мы адмаўляемся ад вектара вось гэтага маскоўскага, мы павінны разумець, што цяпер, гэта не толькі моя думка, гэта, як бы сказаць, эксперты ўсяго свету гавораць, малыя і сярэднія дзяржавы не могуць існаваць проста як бы абсалютна нейтральна. Калі ёсць у Еўропе краіны, якія не члены еўразвязу, яны такія толькі дзякуючы таму, што ёсць такі дах побач, такая канструкцыя еўразвяз. Такім чынам я заканчваю, не трэба выкідаць мары, думкі пра інтэрмарыум, балта-чарнаморскі, вось гэты, як бы сказаць, абшар. Усякія могуць быць адносіны з еўразвязам. І ў той жа час трэба памятаць, што еўразвяз узнік, як па словах де Голля, гэта Еўропа радзімаў. Яны там захоўваюцца ўсё ж такі глобалізм глобалізмам, але яны пакуль што гавораць на сваіх мовах, самі плануюць свой бюджэт, некаторыя маюць яшчэ сваю валюту. Я думаю, што нам трэба глядзець туды і ўжо неяк гаварыць пра гэта. Я пісаў у Фейсбуку пра тое, як мы пачыналі БНФ, тады людзі былі больш забетанаваныя. Вось гэта, як бы сказаць, 70 гадоў савецкай улады, яны, як бы это сказаць, яны больш, чым Лукашенко за 26 гадоў забетанавалі мазгі людзей. Але мы тады ўжо узгадвалі свае пачаткі. Калі тады мы не ўжывалі тэрміны там сацыяльныя сеткі, там чаты дваровыя, але мы практычна працавалі і перамагалі. У школах, на заводах чыталі лекцыі. Я перамог 5 вельмі моцных, можа, самых моцных кандыдатаў у Мінску у Адзінцоўскай акрузе. Александр Медведь, герой Афганістана, загадчык аддзела ЦК, дырэктар завода, старшыня Мінска абкама прафсаюзаў. Мы працавалі, міф ёсць, што БНФ толькі цікавіўся мовай, культурай, літаратурай. Мы мелі добрых эканамістаў у Саюзе, з Акадэміі навук. І калі я вылучаўся на гранаце, гэта паштовая скрынка, закрытая завод роботаў, у мяне быў распрацаваны пры дапамозе Акадэміі навук праект
рэфармавання гэтага прадпрыемства з уліку кааперацыйных сувязяў гэтак далей. Значыць, цяпер, можа ўжо каб закончыць, і калі б нашы вот гэты рух, ну, відаць, гэта было натуральна, думалі пра каштоўнасці і вось такую працу, можа быць, яшчэ падчас выбарчай кампаніі сярод прысутных магло быць больш прадстаўнікоў заводаў буйных, трактарна-аколавых цягачоў, там, гэтак далей, Азота Гродзенская і гэтак далей. Цяпер трэба пра гэта думаць, на фінішнай прамой гэта вельмі неабходна. Ну, трэба, нельга кожны раз, ну, новае пакаленне, яно робіць свае памылкі, яно вучыцца нанова, яно кажа, што старыя, што вы там разумееце. Ну, вот я думаю, што вот, шансы у нас ёсць. Фінішная прамая, каштоўнасці трэба гаварыць услых. Петро Викентьевич, у меня еще два пытания до вас есть. Это питание тычыцца России. Як вы оцениваете тое, что теперь робіць путинская Россия в дачыненні до Беларуси? Бо у мне складаецца ўражанне, што яны пробуюць выкарыстаць момант в своих интересах. Ну, зрэшты, як заўсёды робяць, але теперь для іх карысная ситуация з аднаго боку. Аслаблены Лукашенко і под шумок з ім нешта там подписать, просунуть свои интересы. Між іншым, вайсковыя интересы. Уже ведется гаворка про вайсковый центр у Беларуси. Наближаются вучэнні Захад-2021. Ці, наадварот, улічваючы хуткую, імклівую такую дэмакратызацыю і абуджэнне нацыянальнай свядомасці беларусаў, гэтыя планы не ўдасца рэалізаваць. То бок, як вы ацэньваеце палітыку Расіі в дачыненні да Беларусі за перыяд гэтых пратэстаў і рэвалюцыі? Я думаю, это такая подлость, якая была зроблена с Украиной. Калі краіна ослаблена, калі яна не адзіная, яны тады, што называецца, б'юць, ну, по голове ззаду. Гэта, ну, подлость. Так? Я уже казаў, што мы для іх тэрыторыя, працоўная сіла і укладанне грошай і гэтак далей. Значыць, канешне, цяпер сімпатызантаў, я казаў, паменела расійскіх. Пасля ўсяго. І калі мы бачым, ну, дастаткова шмат хто глядзіць эти ўсе эхі Москвы і дажджі, і сочыць за украінскімі падзеямі, сімпатыі не дадаецца. Ну, але не трэба, як казаць, трэба вельмі, як бы сказаць, групаваць, глядзець наше насельніцтва. Хто не хоча Расіі? Буйныя чыноўнікі, калі яны не маюць бізнесу з Расіяй. Вайскоўцы, калі ў іх ёсць перспектывы недзе там застацца прыблізна на нейкіх пасадах, гледзячы, як тут усё это пойдзе. Некаторыя рабочыя буйных заводаў, якія не разумеючы, што наперадзе чакае нас нейкая рэструктурызацыя, і гэта ўсё, так сказать, ляжнецца гады праз два, яны могуць хацець атрымліваць свае 2-3 тысячы там нават беларускіх рублёў. Значит, трэба глядзець дыферэнцавана. Як яно будзе, я гляджу на гэта аптымістычна. Ну, у самой Расіі ўсё ладна не ладна. Пуцін хіба што валодае, ну, не ведаю, ракетнымі войскамі, там яшчэ нечым. Там жа, як сказаць, карпорацыі, мытнікі, войскі, чыноўнікі, Міністэрства замежных спраў, там якая-небудзь, не ведаю, авіяцыйная прамысловасць, там же ўсё падзелена. Ну, глядзіце на гісторыю з Навальным, уже гаворана, перагаворана. Это ж ствараюцца новыя партыі там, узнікаюць, ну, я уже не буду называць прозвішчы. Як бы Кремль дазволіў, але мы як бы яму не падпарадкоўваемся, разумееце? Там Так. ёсць такія. Ну, карацей, у іх надта не ладна. Тому, я думаю, наши люди будут сопротивляться. Петро Викентьевич, так, апошняе пытанне. Якія, на вашу думку, з'явы, працэсы, может быть, постаці, што можа беларусам паспрыяць у бліжэйшыя месяцы і гады дзеля таго, каб як бы найменшай крывёй, найменшымі стратамі як бы змяніць, аднак, палітычную сістэму, перайсці да пабудовы дэмакратычнай дзяржавы? Банальны адказ, трэба працаваць тут у нашых структурах. І не толькі так званым усім гэтым 3 групам, там штаб, нацыянальнае кіраванне незалежнае. Трэба усім уключацца, хто што умее рабіць. І
рушыць эту сістэму, працаваць знутры. З замежжам мы зрабілі максімум. Трэба сачыць, я ўжо тут сказаў, можа, зашмат-шмат пра Германію, трэба сачыць за гэтым і глядзець. Трэба персаніфікаваць знешнія адносіны. Трэба ведаць сенат, трэба ведаць людзей, якія працуюць у штатах з Масквой, якія што пішуць. Трэба, як сказаць, вучыцца. Ну, можа, гэта банальна, нічого лепшага не магу прыдумаць. Так, зразумела, і разбудоўваць кантакты беларусаў за межамі на захадзе і ў развязе Злучаных Штатах. Бо мне здаецца, што Злучаныя Штаты і Еўразвяз яшчэ сваё апошняе слова у гэтай справе далёка не сказалі. Ну, тут я кажу, што іх ёсць свае праблемы, і яны вырашаюць, я думаю, месяцы два яны будуць вырашаць вельмі важныя пытанні. Ім сапраўды, як сказаць, яны зрабілі заяву амбасада штатаў адносна 25 сакавіка, мы на парадку дня, там Ціхановская, ну, мы все это ведаем, сочым, не хочу паўтараць. Але трэба нам мець цярпенне і разумець агульную схематыку міжнародных зносін. Хочу запытаць пра вось гэтую спробы Лукашэнкі змагацца з нацыянальным бела-чырвона-белым сцягам. Ягоныя вось гэтыя шоу у хатыні на касцях забітых беларусаў нацыстамі, ягоныя ўзгадванні рыжскай дамовы. Ці пераможа Лукашенка беларускі сцяг, ці не, на вашу думку? Чаму ён увогуле гэта робіць? Ён выдатна ўсё гэта ведае. Я, як сусед мітрапаліта Філарэта па Верхоўным Савеце пісаў пра яго кароткія ўспаміны, калі Лукашенко ўпершыню убачыў на мантыі мітрапаліта бел-чырвона-белыя ліштвы, іх там аж 4. А што это у вас такія полосы? І ён яму мусіў сказаць, ён, это смеючыся, нам расказаў дэпутатам у перапынку, што, ну, я яму сказаў, што гэта колеры Хрыста, пакутныя колеры Хрыста, якія ёсць на мантыях, гэта старая традыцыя. Больш таго, Філарэт яму яшчэ тлумачыў, і, па-мойму, Лепін ёсць такі, як жа яго завуць, не ведаю, ён цяпер у Ракаве поп. Сергей, по-моему, Сергей Лепін, калі не памыляюся. Гэта вельмі некалі быў вельмі, ну, ён і цяпер адукаваны, але проста памяняўся. Лукашэнку тлумачылі, што Душэўскі, калі гэты маляваў сцяг, ён кіраваўся не толькі законамі геральдыкі і супастаўленнем колера насычанага чырвонага і ненасычанага белага, у яго яшчэ былі, як сказаць, ён меў у галаве інфармацыю пра гэты колеры Хрыста у хрысціянскай праваслаўнай традыцыі. Я зараз не разбіраюся, кім ён быў, так сказаць, каталіком там ці каму сімпатызаваў. Пра гэта ж узгадывала жонка Браніслава Тарашкевіча Вера Андрэевна. У нас мала гэта хто ведае. Я пісаў роднае слова вёў. І Зоська Верас, яна пісала, была глухая, яна алоўкам пісала тое самае, што гэтыя людзі ўжо тады разумелі, што гэта за колеры. І Філарэт, мітрапаліт, дай яму земля, яму пухам, ён, дарэчы, у труне быў накрыты гэтай мантыяй з бел-чырвона-белымі палосамі. Александр Ігорыч прыйшоў, мне здаецца, я бачыў яго здзіўленыя вочы. Ён быў вельмі ўражаны, што не тым яго накрылі. Мітрапаліт Філарэт казаў, што гэта сатанінскі промысел змагання з колерамі Хрыста. Вось гэта трэба нам разумець, я спецыяльна пашыраю гэтыя веды. У нас людзі не звяртаюць увагу, гэта блюзнерства, гэта сакрылегія называецца па латыні. Гэта на касцях, ну, правда, там косці умоўныя. Святататства, блюзнерства. Ну, але вот гэта ёсць беларускае слово, называецца не то святаверства, не то не помню. Так, святаверства, так. Петро Вікентьевич, але ж з Христом перамагчы, ну, немагчыма, так? Таму я прапаную трымацца гэтай пазіцыі і... Інфармацыя, і гэты сатанінскі чад, ён сыдзе, як попел неперакапаны, ад якога можна ўгарэць. Я ўпэўнены ў гэтым. Это немагчыма проста, таму што за вясной прыходзіць лета, за летом восень і гэтак далей. І беларуская весна, так, і беларуская весна менавіта сёння пачалася. Петро Вікентьевич, вялікі дзякуй вам за інтэрв'ю. І вам дзякуй за цярпенне. Всего добрага, здароўя, да пабачэння.